Лета ты лета, прыгожа квяцістае, колькі ты ўносіш аздобы з сабой. Цягнуцца стройна шнуры каласістыя, пахне павабна трава над ракой. Ой, сапраўды, пачалася самая прыгожая пара года. Усё вакол квітнее, бясконцая асалода для вачэй. А пахі якія, пахі! Ох, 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 ох. Ой, о, ой, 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 добры вечар. Ой-ой-ой. Добры, што з табой, Топа, дзе ты так? Баявыя адзнакі. Ой-ой-ой, з кім ты пабіўся, навошта? Ой, Рысечка, я не біўся. А што здарылася? Ат, не мог праехаць міма і не дапамагчы малым. Каму, раскажы хутчэй, што адбылося? Што, што? Ну, еду я на веласіпедзе. Так, І бачу, нейкая пагоня. Сабака за кімсьці гоніцца, брэша, аж заліваецца. Я націснуў на педалі, даганяю. Без цябе б не абышліся б. Ты не можаш, каб не ўблытацца ў гісторыю. Дык за кацянятамі пагоня. За кацянятамі сабака пагнаўся за малымі. Вось, вось. Ну і злодзей, што яны зрабілі яму? Ну, я ж кажу, як тут было праехаць міма? Вялікі, калматы, брэша як ашалелы. Бедненькія кацяняты перапужаліся. Ага, хвасты распушылі і беглі з усіх, ой-ой, лап, ой-ой-ой. А ты? Ну, што я? Ну, я заступіўся за іх. Ой, Топа, які ты смелы, не пабаяўся кудлатага сабаку. Я на яго як зарыкаў! Свой веласіпед як пусціў на яго! А ён? А ён, ого, спрабаваў уступіць у бойку. Я на хвіліну страціў раўнавагу, упаў, але тут жа ўзняўся і як пайшоў на яго! Ой, а ён? А ён спужаўся, заскавытаў, хвост падтуліў і даў драпака. Ой, А, ой, так ой, яму і трэба. Ты малайчына, Топа, смелы ўчынак. Ой, дзякуй, дробязі. Ніякія не дробязі. Ты выратаваў кацянят ад злога сабакі. Ой, ганаруся, што ў мяне такі сябар. У цябе добрае сэрца, Топа. Хоць ты раней і не паказваў гэтага. Да што там? Праўда, праўда. Дарэчы, а кацяняты што? Схаваліся, але пасля выйшлі да свайго выратавальніка. Я іх падвёз на веліку дадому. Ой, Топачка, які ты смелы. Давай я пагляджу твае раны. Ой, не-не-не-не-не, не чапай, а то ф, баліць. Можа, падушку прынесці? Паляжыш, каб боль сціх. Не, падушку не трэба. Хутка спаць пайду, стаміўся. О, і лапа вые. О, вядома, такое здарэнне. Слухай, можа, лёд да раны прыкласці, каб не балела, я збегаю. Не-не-не, лёду не трэба. А вось ад мёду я б не адмовіўся. Добра, добра, пашукаю. Ой, якая я нездагадлівая. Якая мілата! І падушку табе, і лёд, і мёд. Прыемна, калі пра цябе так клапоцяцца. А яшчэ і героем называюць. Ах, цудоўную гісторыю прыдумаў. Ну дзе ж там мой мядок? Ой, зараз паласуюся. Заплюшчы вочы, мой герой. А ты зусім неадчутна падышла. Я заплюшчу. Расплюшчвай. Ух ты! Ой, Рысечка, тут целая поляна! І мёд, і цукеркі! Частуйся і папраўляйся хутчэй, Топачка. Ой, дзякуй вялікі за клопаты, Рысечка, ой, што б я без цябе рабіў? Якія там клопаты? У параўнанні з тваім геройскім учынкам нішто. Ой, Прывітанне, сябры. Ой. Ну, як тут наш ліхач? Прывітанне, Маша. Ты пра Топу? Ну, а пра каго ж яшчэ? Баліць галава. Амаль прайшла, дзякуючы клопатам Рысі. Угу. Ён сапраўдны герой, Маша, з вялікім сэрцам. Няўжо? Так, заступіўся за бездапаможных кацянят, не пабаяўся злога сабакі. Вось як? Гэта табе Топа расказаў? О, што такое? А тое, наш казачнік, што пра твае выкрутасы на веласіпедзе ўвесь двор гаворыць. А навошта гаварыць пра мяне? Дзяўчынкі і хлопчыкі хвалююцца за цябе, напужаў дзятву сваім падзеннем. Пачакайце, ты мяне падмануў, Топа? Ніякага сабакі не было? Ну, Рысечка, ну прабач, не было. І кацянят таксама. Ну, не мог жа я прызнацца, што проста зваліўся з веласіпеда і выцяўся. Эх ты, а я табе паверыла. Не проста зваліўся, а выхваляўся перад хлопчыкамі. Хацеў паказаць, як ты ўмееш катацца на веліку, не трымаючыся за руль. Што прыдумаў? Не трымацца за руль. Ты парушыў правілы і паплаціўся за гэта. Добра яшчэ, што абышоўся гузаком і драпінамі, а магло ўсё скончыцца пераломам. Тады б усё лета лапу ў гіпсе насіў. Не плаваць нельга, не ў футбол гуляць. Не буду я больш так катацца. Ой, спадзяюся. Памятай, Топачка, што катэгарычна забараняецца катацца на веласіпедзе, не трымаючыся за руль ды зняўшы лапу з педаляў. Ой, добра, добра. Катацца ў горадзе можна толькі па тратуары і пажадана ў экіпіроўцы. О, Правільна, Рыся, і пад наглядам дарослых, тады і не будзе ніякіх здарэнняў. І не трэба браць прыклад з падлеткаў, якія катаюцца па бардзюрах, прыступках, на адным коле, падскокваюць на веласіпедзе. Яны моцныя і падрыхтаваныя. Няхай сабе эксперыментуюць. А маленькія дзеці спачатку павінны навучыцца трымаць раўнавагу і правільна катацца, каб пазбегнуць падзенняў. Больш ніякіх выкрутасаў. Абяцаю. Што ж, трымай сваё слова, каб больш не трапляць у непрыемнасці. І заўтра ў паход ты, на жаль, Топачка, з намі не пойдзеш. Папраўляйся. Ну, вось. Сам вінаваты, выхваляка. Трымаў. Ой, аднак мультфільм мы можам паглядзець усе разам. Ай. Ай, а зараз, мае маленькія сябры, час рыхтавацца да сну. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем прыгожыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салодкіх усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія. Вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.